Добрый день у хату, спадарства. Я Левон Вольская, гэта праграма «Шыльды» пра вуліцы нашых гарадоў. На старт! Мы з вами ў заводскім раёне нашай сталіцы, і сёння вас чакае сустрэча з вуліцай імя чалавека, ахутанага размаітымі легендамі. Некаторыя з гэтых легендаў ён, дарэчы, сам пра сябе і сачыняў. Увага, перад намі вуліца Катоўскага. Рыгор Катоўскі нарадзіўся ў 1881 годзе ў селе Хэнчэшць у Малдове ў сям'і мешчаніна. У 2 гады страціў маці, а ў 16 бацьку. Быў леўшуном, пакутваў на ларынгенеўроз. Клопат пра беспрытульніку узялі на сябе хросныя бацькі, які дапамаглі яму паступіць у каракозінскую вучэльню і аплацілі пансіён. Там малады Катоўскі вывучаў аграномію, нямецкую мову і пазнаёміўся з кружком эсэраў. Ён марыў працягнуць навучанне ў Нямецчыне, аднак мары не спраўдзіліся. У 1900 годзе юны Катоўскі паступае на працу ў адзін з маёнткаў Бесарабіі. Праз 2 месяцы быў выгнаны адтуль за спакушэнне жонкі гаспадара. Перайшоўшы на працу ў іншы маёнтак, Катоўскі таксама пратрымаўся недоўга, скраўшы 200 рублёў гаспадарскіх грошаў. Так Катоўскі змяняе месца працы за месцам, адусюль яго выганяюць за мелкія крадзяжы ды іншыя агрэхі. Разбой, махлярства, падробка дакументаў, напады на кватэры і мелкія крамы, уступленне ў партыі эсэраў. З 1903 па 1906 год Катоўскі становіцца сапраўднай легендай мясцовага крымінальнага свету. Візітоўнай карткай Катоўскага стала дапамога бедным сялянам з рэсурсаў, награбленых у памешчыкаў і гандляроў. Новы Робін Гуд, мясцовы Пугачоў, так яго называлі сяляне. Грузчык, налётчык, чорнарабочы, садоўнік, машыніст, які толькі амплуа не меў і не прыдумляў для сябе Катоўскі цягам свайго жыцця. А ў Менску, дзе ён ніколі не быў, ён чамусьці атрымаў свой гонар вуліцу і праезд. Вуліца Катоўскага ідзе паралельна праезду Катоўскага і перакрыжоўваецца з Адэскай вуліцай. Зусім побач з ёю месціцца спартовы клуб Катоўскі. Ну, дзіва што. А крыху далей стадыён Тарпеда де Камаз і партызанскі праспект. Вось тут, у гэтым самым ДКМАЗ у 90-е гады я выступаў, напрыклад, на ўручэнні дыпломаў тады яшчэ легітымнага, не падпольнага, як цяпер, коласаўскага ліцэю, і яшчэ на розных акцыях. Тады ў 90-х не забаранялі канцэртаў, можна было выступаць з нейкай нагоды і нават без ніякай нагоды. 25 чэрвеня 1916 года пасля чарговага налёту Катоўскі быў акружаны атрадам вышуковай паліцыі, паранены, арыштаваны і прысуджаны да смяротнага пакарання. За кратамі Катоўскі пісаў пакаянныя лісты і прасіў выправіць яго на фронт. Акурат у гэты час у Расіі выбухнула лютаўская рэвалюцыя. Часовы ўрад абвясціў шырокую амністыю, а Катоўскі быў вызвалены асабістым загадам Керенскага ў траўні 1917 года і выпраўлены на румынскі фронт. У 1907 годзе, пасля аблавы і 2 раненняў, Катоўскі трапляе ў вязніцу. Бліжэйшыя 5 год для яго пройдуць у турэмных авантурах, перасылак з месца на месца і бясконцых пабегах, адзін з якіх скончыцца паспяхова ў 1913 годзе, і Катоўскі вернецца ў Бесарабію да былых справаў. У 1916 годзе губернатар Херсонскай вобласці назначае ўзнагароду 2000 рублёў за выдачу Катоўскага. Справы ў пякельнага атамана ідуць не вельмі, адзін за адным трапляюцца яго бліжэйшыя паплечнікі, і ў восень 16 года затрыманы сам Катоўскі. Па выніку мноства даказаных эпізодаў Георгія Івановича прыгаворваюць да вышэйшай меры пакарання праз павешванне, але і тут атаман не ўнывае і карыстаецца на поўную сваім аўтарытэтам у турме і за яе межамі, піша лісты уплывовым кіраўнікам, генералам і іх жонкам. Адным з лістоў у Катоўскага атрымалася расчуліць жонку легендарнага генерала Брусілава, той заступаецца за Катоўскага і выкананне смяротнага выраку пераносіць.
Потым на дапамогу Катоўскаму прыходзіць лютаўская рэвалюцыя. Смяротны вырак замяняецца на 12 год катаргі. Атаман адразу выказваецца аб сваёй прыхільнасці да часовага ўраду. За яго заступаюцца Гучкоў і Калчак. У выніку Катоўскага выпускаюць па загаду самога Керанскага. У дзень вызвалення атаман эфектна з'явіўся на сцэне адэсскага опернага тэатру і ўстроіў аўкцыён па продажу сваіх кайданоў. Потым, сабраўшы атрад з розных элементаў, Катоўскі адпраўляецца ваяваць на баку часовага ўрада ў Бесарабію. У 1918 годзе Катоўскі ўзначальваў кавалерыйскую групу ўзброеных сілаў Адэскай Савецкай Рэспублікі, а ў 1919 Катоўскі кіраўнік вайсковага камісарыяту ў Авіды-Опалі. Пасля заходу ўкраіны войскамі Дзянікіна Катоўскі апынаецца на тэрыторыі Савецкай Расіі. Выступае супраць белагвардзейцаў, аднак 70% ягонай коннай групы да гэтага моманту ўжо не баяздольныя. Шмат хто хварэе, а ў канцы 1919 года на пнеўманію захворвае і сам Катоўскі. З 1920 году Катоўскі змагаецца супраць пятлюраўцаў на савецка-польскім фронце, бярэ ўдзел у здушэнні паўстання махноўцаў і антонаўцаў. У Тырасполі ў 1920-21 годах у гатэлі «Парыж» месцілася штаб-кватэра Катоўскага, якая цяпер ператварылася ў штаб-музей гэтага персонажа. Нядаўны бандзюк і налётчык ператвараецца ў жаўнера і хітрага стратэга. Ён заманівае камандзіра антонаўцаў у пастку ў сяло Кабылёнка, дзе ўшчыняе страляніну і забівае амаль усіх антонаўцаў, але і сам атрымлівае раненні ў руку і грудзі. Сапраўдны герой. Вясной 1918 года немцы наступаюць на тэрыторыю Украіны, Катоўскі вяртаецца ў ахопленую хаосам Адэсу і прыступае да былых справаў. Ёсць звесткі аб супрацы Катоўскага і яго людзей з бандай легендарнага мішкі Япончыка. Падчас адступлення нямецкіх войскаў з Адэсы, па легендзе, Катоўскі вывез на 3 машынах з нацыянальнага банку золата і грошы. Пасля вызвалення Адэсы Катоўскі са сваімі атрадамі зноў далучаецца да чырвонай арміі, ваюе на тэрыторыі ўкраіны з антонаўцамі, петлюраўцамі, махноўцамі, замацоўваючы свой статус легендарнага чырвонага генерала. Дзіўна, але ж вядомы ўсім мішка Япончык, з якім Катоўскі ці то сябраваў, ці то, наадварот, варагаваў, не атрымаў у нашым горадзе ніякага ўшанавання. Ну, ні тупіка, ні завулка, ні маленькай вулкі яму не далі. Відаць, трэба было яму своечасова займець правільную палітычную арыентацыю, і тады дакладна мелі б мы ў нас у Менску які-небудзь тупік мішкі Япончыка. А што, класна ж гучыць? Для мяне асабіста ось гэты раён, пачынаючы ад трактарнага, потым партызанскі і заводскі, это такі цёмны лес. Таму што я рэдка перакрыжоўваюся з гэтымі раёнамі. Бывала, канешне, але такія, рэдкія моманты. Вось. Распавядзіце асаблівасці жыцця, існавання. Я живу здесь, можно сказать, всю свою жизнь. Что здесь интересного? Здесь мне очень нравится... Вот там улицы, они носят названия художников. Ага. Васнецова, Шишкина, Айвазовского. Вот там вот... Так. Это в основном частный сектор, да, и там вот такие красивые названия. Менавіта русских мастаков таких. Да, и можно прямо просвещаться, по крайней мере, для заводских районов это, наверное, было хорошо. Ну и туда дальше, к автозаводу, там тоже есть интересные районы. Вот поселок Автозавода, там такая улица есть центральная. Она когда-то действительно была центральная, потому что это был отдельно поселок Автозавода, он с Минском почти не контактировал никак, и она действительно была в нем центральная. А сейчас это довольно уже, конечно, странно воспринимается, потому что там какая-то улочка, частный сектор, и она центральная. Вот. Но там тоже довольно атмосферно, там можно побродить. Там еще, кстати, улица Одесская есть, что мне очень нравится, потому что в Одессе прошло мое детство, а Котовский, он, кстати, связан с Одессой, безумовно, потому что это был уголовный авторитет до революции, который, так сказать, боролся с богатыми, отнимал у них нажитое путем эксплуатации, а после революции он стал красным комиссаром. Вось такі герой і зламыснік, як той казаў, 2 в 1, быў сёння ў нашай праграме «Шаноўнае гаспадарства». Ну, а апроч вуліцы імя Катоўскага часцяком гучала ў савецкай цырульні. Не, калі ласка, пад Катоўскага, то бок пад 0. І гэта, відаць, усё, што звязвала слыннага крымінальніка і чырвонага камандзіра з нашай Беларуссю. Замова ў беларускай цырульні пад 0, пад Катоўскага. А на сёння я развітваюся з вамі, да наступных сустрэчаў. Пакуль!